Здымныя кватэры, апартаменты – гэта не пра шляхту, бо шляхціц жыве ў сваім доме. А калі некуды едзе, то начуе не ў гатэлі, а ў сваіх сяброў шляхціцаў. Часам нават даўжэй, чым першасна планаваў. Бо шляхецкая гасціннасць яна такая, зацягвае прымаць гасцей і самому ездзіць у госці старая, добрая шляхецкая традыцыя. А дом – неад'емная частка шляхецкага космасу. Маяк, які свеціць праз усё жыццё. Мяне завуць Васіль Калач, і ў праекце «Сармат» мы размаўляем пра шляхецкую культуру ў розных яе аспектах. А сёння пагаворым пра дом. Пачнем з самой філасофіі дому. Зараз мы звыкліся да павуціны здымных кватэраў, да пастаянных пераездаў, да мінімалізму ў інтэр'еры. Усё патрэбнае ў цябе ў кампутары, а рэшта змесціцца ў падарожную валізу. Звыкліся, што паспяховы чалавек мае жыць у сталіцы, а як не, то нешта з табой не так. Не, гэта не пра шляхту. Нашыя продкі былі дужа укарэненымі, прывязанымі да дому. Не кватэры, а дому. І не важна, ці тое маёнтак пад Вільняй, ці пад Давыдгарадком. Галоўнае, хто ты ёсць, колькі зямлі маеш, статус, біяграфія, гонар сям'і. Ну і разгуляцца ж, вядома, трэба, каб з раніцы пасля філіжанкі кавы і прагляду карэспандэнцыі сесці на каня ды паехаць з аб'ездам па сваіх добрах валоданнях. Не толькі, каб вецер у валасах злавіць, але каб глянуць гаспадарку. Ці ўсё ладна, ці ўсе працуюць, ці парадак. Але пагаворым пра сам дом, дзе нашыя продкі праводзілі куды больш часу, чым мы сёння. Сядзібы былі розныя. Ад простых хатаў, крыху большых за сялянскія, да шыкоўных палацаў еўрапейскага ўзору накшталт ружанаў ці шчорсаў. Зрэшты, на час росквіту сармацкай эпохі ў 17 стагоддзі абсалютная большасць сядзібаў былі драўлянымі. Роўна як і ў Польшы ці Літве. Дрэва, танны і дасяжны матэрыял. Зараз бы яшчэ сказалі экалагічны. Каменных сядзібаў да 18 стагоддзя ў нас збераглося зусім небагата. Не Свіж, дом-крэпасць Нонхард у Гайцюнішках. Узгадаеце больш? Пішыце ў каментарах. У дакументах мы часта чытаем пра шляхецкі двор. Але што гэта? Па факце, драўляны форт, які мог стаяць на пагорку ці аддзелены вадой. Як тут, на рэканструкцыі Паўла Татарнікава. Каралеўскі двор у Лыскаве на Пружаншчыне. Або вось досыць рэдкая выява з мапы. Унізе вёска, а ўверсе абарончы двор. Даследчыкі часам дзівяцца, а дзе мяжа паміж дваром і невялікім драўляным замачкам. А яе гэтай мяжы, можа, і няма зусім. Наўпрост, калі ў Багеміі ці Прусіі прыватныя замкі будавалі з каменю, то ў нас найчасцей з дрэва. Каменю не так багата, на жаль. Таму тых старых драўляных двароў, якія расквечвалі ландшафты Вялікага княства, як правіла, і не захавалася. Але давайце пакрыху перайдзем у пазнейшыя часы. Што найперш сустракала ў шляхецкай сядзібе госця ці падарожніка? Брама або брама-вежа. Гэта яшчэ антычная традыцыя, якая праз рэнесанс прыйшла да нас з бонай сфорцай. Узгадайце Рым, трыумфальную браму, а шляхта ж лічыла сябе нашчадкамі рымлянаў. Пра гэта яшчэ неяк пагаворым. Таму традыцыя з сонечнай Італіі і перакачавала ў наш халодны і сыры клімат. Да брамы ў ідэале вяла алея, як у Міцкевіча. Таполі, што двор ад ветру засланялі. І тут брама ўжо не частка фартыфікацыі, але візітоўка гаспадара, часам з гербам або ў заможных палацах нават з гадзіннікамі. Гэта такі магічны партал у сусвет шляхецкай сядзібы. У браму годныя людзі не заходзілі, але заязджалі. Трэба было праехаць па падворку ўздоўж кветнікаў ці зрабіць кола перад уваходам. І тут высокі ганак. Сядзіба самага беднага шляхціча адрознівалася ад сялянскай высокім ганкам. У селяніна на ўваходзе мог быць плоскі валун, а тут сходы. Падымаешся ўрачыста, як у касцёл ці царкву. Лесвіца магла быць драўлянай ці каменнай.
часам з баляскамі ды парэнчамі. Выпіў, то трымайся. Далей дзверы, з маляванымі ўзорамі, цікаванымі накладкамі. І тут мы крыху спынімся, бо трэба прыглядзецца звонку. Большасць сядзібаў мелі такі сабе цокальны паверх, які выглядаў звонкі толькі малюткімі акенцамі, адразу панад узроўнем зямлі. Гэта падклецце, пад гаспадарку. І тут захоўвалася рознае: бочкі з півам, мёдам, старкай, віно, крупы, мука, сыры, вэндліны. Не толькі сабе, але і гасцям. Не будзем забывацца, што наезд гасцей у сармацкія часы мог выглядаць прыкладна як візіт гномаў да Більба Бэгінса ў «Хобіце». З'ядуць усё. А пасля ўжо гаспадар за пусцелым падклеццем сам збіраўся помсціць госцікам у адведзены. Дах большасці сядзібаў быў крыты дранкай аж да 20-го стагоддзя. Яе літаральна дралі, прасмольвалі для трываласці ды набівалі ўнахлёст. Змарнее, то мянялі. Калі зусім бедны шляхціч, то маглі крыць саломай. А вось калі магнатэрыя, то, канешне, з чырвонай керамічнай дахоўкай. Вось як гэтая, толькі таўсцей крыху. Панад дахам узвышаліся не толькі коміны, але мог быць і флюгер. Часам на еўрапейскі манер флюгеры рабілі ў выглядзе птушак, бусла, напрыклад, або святых. Мог быць герб уладара, як у Радзівілаў. І яшчэ адзін варыянт – металічны флюгер у выглядзе сцяга з датай пабудовы ці перабудовы дому. Быў такі ў сядзібе ў Падароску з датай 1768. Флюгеры маглі пакрываць пазалотай ці срэбрам. Хай блішчаць на сонейку, як маяк. Дык што ж там усярэдзіне? Вось мы заходзім у сені. Такі сабе прасторны вестибюль. І тут будзе печ, аздобленая кафляй. Печ таксама візітоўка сядзібы, бо кафля – сапраўдны твор мастацтва. Магла быць простая тэракотавая ці з зялёнай полівай на 16-17 стагоддзе, паліхромная, белая з блакітным роспісам, галандская. Уласнік мог набыць воз гатовай кафлі, а мог замовіць персанальную з гербам ды ініцыяламі. На кафлі маглі быць проста вясёлыя сюжэты, як тут. Зайцы смажаць паляўнічага на вогнішчы. Такі сабе мем 16 стагоддзя. Што важна ведаць пра кафлю, шляхецкі двор ці сядзіба маглі не захавацца, але калі археолагі знаходзяць развалы кафлі, гэта клондайк і адразу маса ведаў пра гаспадароў. Печаў у доме, вядома, было некалькі. А мог быць нават адкрыты комін у вялікай зале, як у Радзівіла ў Нясвіжы. Толькі ўявіце сабе. За вакном завіруха, ваўкі выюць, снег мяце. А ты сядзіш і глядзіш у агонь, пацягваеш такайскае віно і думаеш пра паходы, здабычу, жывых і мёртвых сяброў, мінулае і будучыню. Катарсіс. Заляў у сярэдняй сядзібе было, як правіла, дзве. Вялікая і сталовая або гасцёўня. Абедзве залі гэта пра рэпрэзентацыю гаспадароў. Партрэты продкаў на сценах, абавязкова зброя, паляўнічыя трафеі, габелены. Сцены маглі быць распісаныя ці аббітыя тканінай і шпалерамі. Зразумела, вялікі стол. Не такі, як у мяне, а вялікі. За ім елі, пілі, распавядалі верагодныя і зусім неверагодныя гісторыі, гралі ў карты ці косці, засыналі салодкім сном. Стол маглі засцілаць як абрусам, шаўковымі ўсходнімі дыванамі. А калі гасцей было зашмат, а надвор'е дазваляла, тады ўжо сталы выносілі вонкі на двор. Зразумела, гэта не штораз, а на вялікія нагоды. Вяселле, напрыклад. А што там па мэблі? Усё залежала ад грошай. Правіла адно – ніякага мінімалізму і пластыку. Дрэва, дуб, сасна. А калі ў гаманцы звяніць, то і чырвонае, і чорнае дрэва, крэдэнсы з інкрустацыямі. А вось што было і ў бяднейшых, і ў багацейшых, дык гэта лавы. На лавах не толькі сядзелі, але і спалі. Былі камбінаваныя лавы, падымаеш крышку, а там, лічы, куфар. На Галічыне такія да 20-го стагоддзя захаваліся. Бэмбэтль называецца. Гаспадар на штодзень мог сядзець у скураным фатэлі са сваёй манаграмай, а для астатніх зэдлікі.
Не савецкі табурэт, канешне, а прыгожы зэдлік з разной спінкай ды масіўнымі ножкамі. Зэдлік мог быць і творам мастацтва. Канешне, буфеты для захоўвання посуду, каб было дзе куфаль паставіць, як у мяне. І, дарэчы, посуд часта быў металічны. Так практычней. Масіўныя шафы, крэдэнсы, пазней клавесіны і фартэпіяна. Вялікі ложак сужонкаў у спальным пакоі. Калі па-багатаму, то з шатамі, фіранкамі для інтыму і цяпла. Як гэта ўсё пераносілі з месца на месца, я, па шчырасці, не хачу надумаць. Ужо спіна баліць. Але не забывайце, што шляхціц у сваім доме не жыў у пастаянным чаканні пераезду. Ягоны дом, ягоная крэпасць. І мэблю там маглі не мяняць стагоддзямі. Зразумела, бібліятэка. Найчасцей там жа быў працоўны кабінет главы сям'і. Офіс на даму. У бібліятэцы за сталом ці крэдэнсам шляхціц працаваў з дакументамі. Чытаў, пісаў лісты, штампуючы сургуч гербавай печаткай. Бібліятэкі, вядома, былі рознымі. Ад некалькіх малітоўнікаў і вораху дакументаў да шыкоўных збораў, як у храптовічаў ці радзівілаў. У апошнім выпадку гэта быў проста інтэлектуальны хаб, няхай і схаваны недзе сярод пушчаў. А тут і антычная класіка, і філасофія, і сямейныя хронікі, як хроніка быхаўца, і статуты Вялікага княства літоўскага. Кнігі, асабліва ў 18-19 стагоддзях, было прынята пазначаць асабістым экслібрысам ці хаця бы пячаткай уласніка. Пра ўсё гэта балюча распавядаць, бо большасць шляхецкіх бібліятэкаў на нашых землях загінулі. Былі спаленыя, звезеныя ў Маскву і Піцер або разрабаваныя ці паедзеныя мышамі пры саветах. Засталіся адно аскепкі. Як вось гэтая кніжачка з адбіткам шляхецкай печаткі, каму яна належала, хто яе чытаў, ужо невядома. Падсумоўваючы, наша шляхта – гэта не наезднікі і не гастралёры ў ведамственных кватэрах. Гэта людзі укарэненыя, прывязаныя да дому і зямлі, свае. Ведалі, што іхны лёс павязаны з гэтай зямлёй назаўжды. Таму дом, сядзіба – гэта космас, калыска, у якой змяняліся пакаленні. Але не змяняліся правілы. Уяўленні пра гонар, патрыятызм і сваё месца ў свеце. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чаломбію. Пра тое, што вам асабіста цікава было б пачуць у наступных выпусках, пішыце ў каментарах. Гонар і годнасць!